грукат копытов и пощак недалекого бою, родовые гербы и вальные соймы, мужность и годность. Уся романтика средневечной истории изливается в одном слове – шляхта. Амаль все у нашей истории, от войсковых перемогов до выбитных литературных творов, связано со шляхтой. Коли говорить про стан боярства, я не совсем згодны, что он начал у нас формироваться с 15-го стагоддзя, потому что початки державности, феодальной державности Беларуси сягают на шмат глыбей. Принамсі до 10-го стагоддзя, коли починалася Полоцкая держава, а як ведаем феодальный лад, феодальная державность, это основа этого ладу, конная служба рыцара, заземельное узнагороджанне. И вот у нас намного старажытнейший лад феодальный, чем, например, на землях литовийских, тому не выпадково. Литовисы на момент створения Великого князства Литовского не имели власного термину для обозначения этого стану, этого сословия. Тому перняли белорусский боярос. Боярин мусил володать зброей, меч коня и войсковые рыштунок, а при необходимости, як мага хутчэй, выступить у посполитым рушенні супраць ворога. Посполитое рушенне – мобилизация усіх свободных громадян, обязанных до военной службы. До з'явлення професійной армии посполитое рушенне было агульнапринятым для сярэднявечнай Европы способом мобилизации грамадства на войну. Ягоныя удельники мусили сами клопотиться про амуніцію, зброю и запасы ежи. Великий князь Вітаўт, каб павелічыць колькасць войска, щедро одорвал своих бояров землями. У выніку при им боярство умацовывается и выступая уже как особная политическая сила. Спочатку найменням шляхта стало называться только буйное боярство. На початок 15-го стагоддзя им лечился 51 род. Менавіта представники гэтых родов подчас Гарадзельскага акту 1413 года урочисто обменялись привилеями и гербами с представниками буйного рыцарства Польского королевства. Але с часом шляхтой стало называться все былое боярство Великого князства. Слово «шляхта» походит от польского «шляхта», а тое, у свою чергу, от немецкого «ешлехт», что означало «битва». Менавіта наша шляхта выигрывала битвы под Грунвальдом, под Дорфой, под Киргольмом. Менавіта наша шляхта была головной рухальной силой потом у национально-вызвольных повстаннях у 1794-м, 1831-м, 1863-м годах. Важно, что шляхетские правы и привилеи стали причиной объединения элитной частки населения краины. Особисто недотыкальность и право распоряджаться вотчинами уладаннями, выезд за мяжу, выбор послов на сойм – все это было основными правами шляхты. Одним из важных досягнений шляхты было право на самокирование. Это означало право выбору депутатов на павятовные соймики, агульнадзяржаўныя соймы, а так само суды усіх узроўняў до галоўнага літоўскага трибуналу уключна. Уся шляхта была роўнай у правах. Нават самы бедны шляхціч, які часам нават не меў зямлі і сялянаў, тэарэтычна быў роўны магнат. І тэарэтычна кожны шляхціч мог быць абраны каралём. Усё гэта сведчыла пра шырокую шляхецкую дэмакратыю. Я как раз не схильны до празмерной романтизации белорусской шляхты, как стану, до оценки выключенной роли в истории Беларуси. Наоборот, я лечу, что роль шляхты в истории нашей страны была худшей адмовная, чем становчая. Ну, чому? Потому что шляхта после Люблинской унии, первая, как стан,
доконала конверсии на протягу 17-18 стагоджа у польскую культуру с культурой белорусской. Шляхта завсёды ставила свои маёмостные интересы вышей за интересы национальные. Свои привилеи становые политичные вышей за культурницкую традицию. У залежности от того, кольки земля умел человек, и накольки важную роль ён грав у политичном житті краины, у складе шляхты існаваў пэўный подел. Вышэй за ўсіх стаяла арыстакратыя, это вялікія паны і князі. Акрамя звычайных шляхецкіх правоў, яны былі непадсудныя павятовай адміністрацыі, а таксама выступалі на вайну пад уласнай харугвай. Арыстакратычных родаў у вялікім княстве было каля 20. Самыя вядомыя з іх – Радзівілы, Сапегі, Кейсгайлы, Гаштаўты, Астрожскія, Кішкі, Алерікавіч. Ніжэй за іх знаходзілася сярэдняя і дробная шляхта, якая валодала некалькімі дзесяткамі сялянскіх гаспадарак. Гэта была асноўная маса ўсіх землеўладальнікаў краіны, і што адметна, даволі шматлікая. Пастаянныя войны спрыялі таму, што ўдзельная вага шляхты ў нашым гаспадарстве дасягала 10%. І ніжэй за ўсіх стаяла самая дробная шляхта, якая ўвогуле не мела сваіх падданых. Яны валодалі невялікім надзелам зямлі і за яго ўласна служылі князю. Шляхта у дзяржаве нашых продкаў, вялікім княстве літоўскім, складала ад 10 да 12%. Гэта беспрэцэдэнтны выпадак для ўсёй Еўропы. Ну, а калі казаць пра ўсходнюю суседку, Масковію, то там дваране складалі ўсяго каля 1% насельніцтва. Шляхецкія правы і прывілеі былі спадчынымі. Перадаваліся яны нашчадкам мужчынам да іх сынам, а таксама дочкам, але не далей, бо гэта быў ужо іншы род. Чалавек з іншага саслоўя не мог стаць шляхцічам. Але здараліся і выключэнні. Напрыклад, за выключную мужнасць на полі боя гетман ці асабіста вялікі князь мог надаць шляхецтва чалавеку, які ім і не валодаў. Шырокія правы і прывілеі шляхты з пакалення ў пакалення фарміравалі традыцыі шляхецкай годнасці. Асабісты гонар і патрыятызм быў натуральны і неад'емны для шляхціча. Дагэтуль існуе такі міт, што нібыта наша шляхта – гэта палякі. Дарэчы, гэты міт не без поспеху ствараўся расійскай каланіяльнай адміністрацыяй на нашых землях. Насамрэч, наша шляхта ніколі не захоплівала гэту землю. Наадварот, яна бараніла яе ад ворагаў, паўставала супроць акупантаў. Наша шляхта заўсёды, хоць у пэўны час пачала гаварыць пераважна па-польску, але заўсёды добра ведала беларускую мову, звычаі і традыцыі свайго народа. Паводле меркаванняў гісторыкаў, шляхта ў вялікім княстве літоўскім стала той сілай, што аб'ядноўвала грамадства. Яе называюць палітычным народам нашага гаспадарства. І зараз таксама, як і на працягу ўсёй гісторыі, традыцыі шляхецкай годнасці і любові да радзімы аб'ядноўваюць найлепшых людзей нашай краіны.